Вітаночки, шановныя! Под такую музыку любое відэа выглядае эпічна. Так, гэта былі Дзіве, і Дзіве сапраўды эпічныя. Ну, а мы з вами пачынаем не менш эпічную гульню, легендарную просто, Джорні. Вандроўка, хацелі б сказаць падарожжа. Вось, і зараз пачынаем. Мінт, вітаначкі, я так рада цябе бачыць. Давно не бачыла цябе ўжо на маіх стрымах, і супер. Я вельмі рада, што ты завітала. Пэўна, таму што Джорні гэта была гульня продак Sky, якую мы з табой абедзве вельмі любім. Хутчэй бы ўжо Sky нармальна стала ісці на маім камп'ютары. Вось. Тады я змагу яе пастрыміць. Вольны час супаў са стрымам. Я таксама вельмі гэтаму рада, я вельмі рада бачыць цябе на стрыме. І таксама бачу, завітала чорная дракошых. Вітаю, вітаю ўсіх, хто завіталі, і мы распачынаем. Насамрэч, Джорні я ўжо стрыміла. Стрыміла я прыкладна 2 гады таму, калі яшчэ толькі пачынала быць стрымеркай. Гэта была моя другая гульня, якую я стрыміла. Але тады ў мяне ўзніклі пэўныя тэхнічныя неспраўнасці, і ўвогуле стрым атрымаўся так сабе, і спадзяюся, што ў гэты раз усё будзе значна лепш, таму што гэтая чароўная гульня заслугоўвае найлепшага стрыма. Мілая мадэлька, дзякуй, Мінт, мне вельмі прыемна. Вось тады ў мяне нават яшчэ мадэлькі не было, я толькі голасам стрыміла, і ведаеце, на гарнітуру ад тэлефона, і гэта было чуваць насамрэч. Пачынаецца. Вось і мы, істота, за якую мы будзем гуляць. Я нават не ўпэўнена, як яе назваць, але гэта не чалавек. Гэта нейкая істота, у яе няма рук, дарэчы, у гэтай істоты. Вось толькі ногі і плашч. Я нават не ўпэўнена, ці ёсць рот, нос і астатнія часткі. Так, окей. Вон там нам паказваюць, куды ісці. Тут бясконцая пустыня. Я калісь сказала, што не люблю пустыні, але Джорні гэта адзіная гульня, дзе тое, што яна пустынная, гэта ёй ідзе толькі на карысць, таму што яна проста неверагодна атмасферная, немаверна. Я ўжо ажно мурашкі па скуры ад прачування. Я праходзіла ўжо, па-моему, разы 4. Так яшчэ ні разу ўсё не сабрала. І сёння я не буду імкнуцца таксама збіраць усё, таму што
Я лічу, што гэтую гульню трэба прайсці самастойна і заклікаю вас таксама дарэчы, нядаўна былі зніжкі, але па-моему ўжо скончыліся. Таксама вас заклікаю калі-небудзь яе набыць і прайсці самастойна, паспрабаваць усё сабраць і даследаваць. Рабахуга, вітаначкі, радая бачыць на стрыме. А яшчэ гэта істота ўмее спяваць. Голас тут мае даволі вялікае значэнне, асабліва калі далучыцца іншы гулец. Гэтая гульня, яна умоўна шматкарыстальніцкая, як бы можна прайсці самастойна, а можа хтосьці далучыцца, і калі вось гэтае падарожжа праходзіш з кімсьці яшчэ, яно насамрэч так кранальна, што вашы шляхі могуць і разысціся. Але ўсё адно падарожжа працягваецца. Вось цяпер у нас з'явілася трошачкі шаліку. Вось мы толькі што сабралі гліф, такі сімваль, які тут быў. І вось гэтыя істоты, вось анучкі, я не ведаю, як гэта правільна назваць, я так яшчэ і не высветліла, што гэта такое, але гэта нейкія істоты, падобныя да анучак, і яны нам дапамагаюць. І мы да іх падобныя, дарэчы, таму, напэўна, мы нешта накшталт такой жа істоты, толькі больш развітыя. Альянс? Не, гэта не Baldur's Gate 3, гэта Journey 1, скажем так. Ось, і, дарэчы, можна крыкнуць, і тады гэтыя анучкі нас падкінуць у паветра, і можна ляцець вышэй. Вось цяпер сімвалы на шаліку скончыліся, таму мы зараз не зможам паляцець. Нам нужно падзарадзіцца ад іншых анучак. Можна падзарадзіцца і проста ляцець, а можна папрасіць іх, каб яны нас падкінулі. Вось так. Там ужо на фоне нешта бачна. Вось, нейкія пабудовы, зараз туды прыйдзем. Так перакулілася забава. Но судзячы па тым, што мы падобныя да гэтых анучак, мы сапраўды ім роднасныя. Мне даволі падабаецца гэтая гульня, што яна распавядае паўнавартасную гісторыю без аніводнага слова. У яе гульні нашчадка ёсць словы, там апісанні нейкія, падказкі, няшмат насамрэч. А тут аніводнага слова няма. Акрамя галоўнага меню, канешне. Ось. І можам тут актываваць. І на працягу гульні нас будуць сустракаць вось такія сцены, якія будуць распавядаць нам мінулае гэтага занесенага цяпер пяском сусвету. І нам зараз падказалі, што вось тыя ўсе канструкцыі, пабудовы, па слядах якіх мы шлі, гэта насамрэч могілкі. Гэта гульня ад распрацоўнікаў Sky. Насамрэч, гэта Sky, яна была зробленая на, скажем так, на падставе Journey. Мінт, калі будзем гуляць, ты бачыш, што Sky, яна фактычна паўтарае сюжэт Journey, асноўны сюжэт. Вось, толькі, Journey была першая, а потым Sky зрабілі шматкарыстальніцкай. Ось, так што ўсё, што мы тут бачым, гэта могілкі. Мета і горы, вітаначкі, радая бачыць. Дзякуй, што завітаў на стрым. І мы набліжаемся да сэрца гульні, з якога мы яе пачынаем. І вось, яна там, зараз пакажу, ідзе. Яна можа падказваць прагрэс даследавання. Вось, опа. Так. Опс. Вось, тут падказваюцца ўсе гліфы, якія я сабрала падчас падарожжа. Я сабрала не ўсе, таму калі сабраць усе, вось мне 5 не хапае, тут можна будзе пераключыцца на іншы рэжым, калі энергія шаліку будзе аднаўляцца не ад вось гэтых істот анучак, а проста калі ты стаіш. Так вельмі зручней. І але, па-першае, я іх не ўсе сабрала, а па-другое,
давайте лепей пройдзем гульню так, як яна мусіць праходзіцца на пачатку. І зноўку ж заклікаю вас прайсці яе самастойна. Таму што гульня сапраўды цудоўная і таго вартая. Вось. І тут бачна некалькі уваходаў, можна ўваходзіць у любой з іх. Гэта розныя ўзроўні, але лепей мы пройдзем усе ад пачатку, вунь там пачатак, і такім чынам атрымаем паўнавартасны гульнявы экспірыенс. Сюды зручна ўваходзіць, калі, напрыклад, вось як мне там патрэбна дазбіраць некаторыя гліфы, і тады зручней увайсці ў той узровень, дзе не хапае, і дазбіраць ужо. Але гэта ж будзе не поўнае падарожжа. Складана без рук караскацца. Ажывілі гэтыя анучкі, і яны адкрылі клетку, з якой вырвуцца яшчэ анучкі. Насамрэч, гульнявы дызайн гэтай гульні, ён проста неймаверны. Я яшчэ не бачыла настолькі ж геніяльнага дызайну. Гульня сапраўды легендарная. Так, цяпер мы зараз гэтых істот анучак папросім нас паадкінуць. І мы зможам пераляцець да пачатку нашага падарожжа. Тут можна крыкнуць, а, дарэчы, можна... Ой, я прапусціла гліф. Слухайце, давайте вернемся і збярэм, таму што чым больш гліфаў сабраць, тым даўжэйшы будзе наш шалік. А гэта дазваляе больш высока і больш далёка лётаць. Вось, цяпер у мяне шалік ужо такой нармальнай даўжыні. Я магу ажно 3 разы ўзмахнуць ім. Полетели. Вось, цяпер актывую все слупкі. Можна падысці, можна крыкнуць. Вось. І тады падарожжа пачынаецца. Выдатны гук. Так, гэта яшчэ з маім голасам, а калі гуляць самастойна, тут проста неймаверная атмасфернасць. Опа, мы кагосьці бачылі. Прычым пакуль што гэта толькі сілуэт. І ён распавядзе нам гісторыю гэтага свету. Была гара, якую мы бачылі на пачатку. З яе пайшлі вось гэтыя гліфы. Гліфы, можна сказаць, душы. Гэтыя душы ўвасобіліся ў птушках, у раслінах, распачалі жыццё на гэтым сусвеце і ў людзях. Напэўна, гэта людзі. Карацей, гэта істоты, якія я буду называць людзьмі. Хаця я не ўпэўненая, што гэта людзі ў прывычным сэнсе. А таксама гэтыя гліфы ўвасобіліся вось у гэтых анучках. Істотных анучках я не ведаю, як іх называць. І людзі ім пакланяліся. Там бачна, як яны ім пакланіліся. І так распачынаецца гісторыя гэтага свету і распачынаецца наша падарожжа. Хто мы, на што мы з'явіліся ў гэтым свеце, пакуль не зразумела. Але адзінае, што мы ведаем, гэта тое, што нам трэба ісці наперад. Што яшчэ застаецца? Пескаспады, таму што вадаспадамі назваць гэта складана. Калісьці гэты свет быў квітнеючым, але цяпер ад яго засталіся адны толькі пяскі ды руіны. Каб працягнуць падарожжа, нам патрэбна аднавіць мост. Ось. І што ж, давайте адновім мост. Так, мне здаецца, я бачу там гліф, але добра, вернемся да яго. Опа. Бачыце, гэта механізм, механічная істота, унутры якой ёсць. Так, ах ты, не хочаш? Опа. Так, майго голасу хапае, каб ажывіць гэтую анучку.
Хапаем. Ой, вызваліліся анучкі. Вось гэта можа падацца, што гэта проста клеткі вось тут, але вы потым убачыце, што гэта насамрэч рэшткі вялікай механічнай істоты небяспечнай, якая пэўна гэтай анучкі з'ела. Дарэчы, можна атрымаць ачыўку, калі прайсці на наступны ўзровень, не будуючы цалкам мост, але мы яго лепей пабудуем. Так, мне гульня падказвае, што недзе непадалёк ёсць гліфы. Так. Опа. Дзякуй. Істоты. Гэта не гліф, гэта хтосьці яшчэ. Вунь, да нас хтосьці далучыўся. Клас. Калі на экране, з краю на экране бачна такое светленькае, гэта значыць, непадалёк хтосьці ёсць. І вось, власна кажучы, гэта ёсць шматкрысталіцкі рэжым у гэтай гульні. Опа, яшчэ адзін гліф. Можна падарожжа праходзіць у адзіночку, а можна і ў дзвюх. О, выдатна! Зараз гэты гулец дапаможа нам пабудаваць мост. Файна. І мы, дарэчы, не ведаем імён тых, з кім гулялі, да самага заканчэння гульні. Толькі ў самым-самым канцы нам распавядуць, назавуць гэты імёны. Мост будуецца. Гэта не мост, гэта проста мяне падзарадзіць. А мост пабудаваць, хутчэй за ўсё, трэба адтуль. О, вітаначкі! Мы цяпер удваіх. Так, я не памятаю, што гэта... Чаму нас двое? Я трошкі не разумею. Магчыма, гэта нейкі рэжым, што гулец можа следаваць за табой. Давай, зараджайся. А мы дзе? Мы што, упалі? Ух ты, яны адсюль адначасова два элементы моста пабудавалі. Вось і ўсё. Мост гатовы. Можна працягваць падарожжа, але я хачу трошкі агледзецца. Тут можна знайсці яшчэ гліфы. І таксама можна знайсці муралы, у якіх можна паглядзець гісторыю гэтага свету. Дарэчы, сапраўды цікава, чаму фігурка дваіцца. І прычым гэта розныя фігуркі, таму што, бачыце, розныя гліфы на грудзях. Цікава. Ну ладно. Бачу гліф. І недзе таксама за пескаспадам таксама быў мурал. Дарэчы, так жа можна лётаць бясконца, таму што я побач з іншым гульцом. А калі ты знаходзішся побач з іншым гульцом, вы адно аднаго перазараджаеце. Шыкоўна, сапраўды шыкоўна. Відаць, сапраўды ёсць нейкі рэжым, што нейкая функцыя, што можна следаваць за іншым гульцом. Файна. Вельмі файна. Так, я хачу паўзваляць тут гэтых істот. Ага, вон там, па-мойму, мурал. Зараз зойдзем паглядзім, і вон там на вадаспадзе гліф. Выдатна. Раз нас тут двое, то будзе лёгка
лёгко туда добраться. У адзіночку мне прыйшлося бы карыстацца дапамогай вось гэтых істот-анучак. Далей не пройду. Ну, я паспрабую, паглядзім. Так, мурал. Мурал паказвае, што гэта занесеныя пескамі гарады. Магчыма, сапраўды глюк. Ладно, я паспрабую зараз падняцца па мосце. Вось мінулым разам таксама былі тэхнічныя няспраўнасці, правда, не такога кшталту. Так, тут усё гатова. З такім глюкам можна было бы атрымаць ачыўку. Калі не... ну, калі не будзеш дабудоўваць мост, каб прайсці далей. Клас. Так прыемна па гэтым мосце лётаць. О, дарэчы, тут нам паказваюць, што мы сабралі ўсе гліфы. Так. Раз. Два. І... Да не, можна працягнуць падарожжа. О, ужо гэты сілуэт бачна. Ужо не проста сілуэт, а прямо бачна, як насамрэч выглядае. Вось як выглядалі людзі, якія жылі тут раней. Калі зберэм усе гліфы, мы таксама можам так выглядаць. І людзі пачалі будаваць свае гарады, будаваць вежы ўсё вышэй, вышэй, паднімаліся ўсё вышэй і утаймавалі вось гэтых істот і сталі карыстацца імі для выпрацоўкі электрычнасці. Ну так, яны сталі карыстацца гэтымі істотамі, цяпер не пакланяліся ім, а карысталіся як рэсурсам. І фактычна з гэтага пачалося іх падзенне. Так, невялічкі спойлер. Так, окей. Ладно, гэта сапраўды глюк, таму што у мяне, вы не бачыце, я не магу стаяць на адным месцы. Ладно, спадзяюся, пры пераходзе ў наступную лакацыю будзе гэты глюк прападзе. Што ж, працягваем падарожжа. А руіны так някепска захаваліся, ведаеце? Да што ж такое? А хаця ведаеце, калі гэта не замінае праходжанне, то гэта вельмі нават зручна. О. Што ж, цяпер пустыня бясконцая. Зручны лётак цяпер. Што гэта? Можа, тады ў гэтай лакацыі атрымаецца знайсці усе гліфы? Official Betelgeuse, вітаначкі, гэта Джорні, чароўная гульня, проста легендарная. І я тут злавіла глюк. Слухаць, можа сапраўды перазайсці, таму што, ну, неяк нязручна. Так, калі...
Так, напевно, я все ж таки перезайду, тому що не надто чесно атрымоўваецца. Так, окей. Ага, мне придется на ново збирать глифы. Да что ж такое? Так, своечасова. Так, а до речі, куди ввайсці цяпер? Пэўна... Таму што я не памятаю, як яны канкрэтна ідуць. Гэта першая частка, а наступная, мабыць, там. Зараз паспрабую. Я амаль ніколі не карысталася гэтымі, ну, выбарам часткі. Так. Ага, вось яна. Датна. Яшчэ паказвае, якія муралы сабралі. Супер. Так што, хутчэй за ўсё, мне сюды. То бок, першая. Опа, всё, выдатна, я сама па сабе. Першая яна ў цэнтры, а наступныя, хутчэй за ўсё, па парадку. Злева направо. Ох. Конечно, цяпер будзе складаней лётаць, але будзе больш чэснае праходжанне. Што ж, такого галюка я яшчэ не лавіла. О, бачыце, нешта з гары ляціць. Гэта, хутчэй за ўсё, істота, якая ўжо прайшла гульню, дабралася да тут, і ляціць на пачатак нашага падарожжа. Мы таксама паляцім неўзабаве. Суседа выбірае прыгожае. Дзякуй. Ну, так мне ж хочацца падзяліцца самым найлепшым. Чуеце гук? Чуеце, якія механізмы працуюць? Вау, хутчэй жудасна. Эх, шалік будзе карацейшы. Ну да ладно. Скай, вось якраз Мін тут у чаціку згадывала, гэта ад тых жа самых распрацоўшчыкаў. І гэтая гульня, яна была, скажем так, продкам Скай. Скай рабілася на яе аснове. Эй, ты не будзеш ажываць, ці што? Так што, фактычна, гэтая гульня, з якой пачаўся Скай. Да што ж такое? Я што, сёння вырашыла злавіць усе магчымыя глюкі, ці што? О, нарэшце, ажывае. Ура! Вітаначкі! Гэта як манты ў Скай, дык тут такія вось... Я нават не ведаю, як іх назваць. Зноўку манты занучак. Зноўку гэты гук, як механізмы, якія працуюць. Эй, пачакай, куды ты ляціш? Я не магу з табой паспець. Быў бы мне шалік даўжэйшы, я б за табой паспела. Клічакам я ратавала суродзічаў. Гэта істота. Юху! Так, вось яшчэ адзін. Яны так яшчэ зрываюцца ў пясок і потым вылятаюць адтуль. О, мы ажно 4 адразу вызвалілі. Ну што? Ура! Не часта так атрымліваецца, што заскочыць на іх. Звычайна, яны мяне толькі да гары паднялі. Як так? Ну ладно, далей сама пойду. Боже, ну зноўку гэта. Да што ж такое-то? Кожны раз, калі да мяне заходзіць хтосьці ў гульню, атрымоўваецца, што ў мяне ўзе гэты глюк ловіцца.
гэта, відаць, было поле, потому што вось людзі ў атачэнні раслін і наверсе лётаюць птушкі. Ну так можна лётаць і з з першым узроўнем шаліка. Так. Відаць, гэта намёк на тое, каб я ўсё знайшла. Не отстань, так. Видать, не отстань. Так, что там есть? Яны мяне клічуць туды, але я вось бачу на гарызонце нешта цікавае. Давайте туды сходзім. Ну вось цяпер можна палётаць як след. Звычайна, калі ў гульню праходзіш, то ну, так палётаць не атрымоўваецца. Опа, зноўку чуеце гэтыя гукі? Тут працуюць нейкія механізмы. О! Ух ты! Гэта спрацаваў механізм, які вызваліў тут гэтых істот. Так, і можна сабраць гліф. Клас! Я не памятаю, каб мне калісьці каб мне атрымоўвалася гэты гліф сабраць. Так, гэтыя істоты мяне клічуць туды. Але ж мы, па-мойму, прапусцілі нешта вон там. Не? Я ж памятаю. Вон яны лётаюць, клічуць. Так, вон там яшчэ пабудова. Так. Так гучыць мая ўпартасць. Бо у тым ліку у мяне як у стрымеркі, таму што нярэдка ў мяне прасілі нейкія гульні праходзіць, а я знаходжу нешта іншае і праходжу гэта. Слухайце, як жа зручна. Просто немаверна, таму што сабрацца сюды гэта тая яшчэ прыгода. Патрэбныя... не, вось анучкі могуць падкінуць. Але для гэтага ўсё адно патрэбны шалік даволі высокага ўзроўня, каб спачатку сюды забрацца, а ўжо потым... Ага, адтуль. Таксама... ў прынцыпе, можна адсюль. Ну гэта не сапраўдны гульнявы досвед атрымоўваецца. Так бы, каб туды ўскараскацца, мне было бы трэба адсюль падняцца, вось так праляцець, і вось тут скарыстацца дапамогай зноўку. Файна. Зноўку вось гэтая памерла істота. Насамрэч добра, што яна памерлая. Сцэна для дыскатэкі. Можна там і патанцаваць. Але ў адрозненне ад Скай тут танцаваць не атрымоўваецца. Гэта істоты паклікалі нас сюды, каб мы, пэўна, яшчэ вызвалілі іх з родзічаў. О, клас. Файна. Калі на іх заскокнуць, яны могуць цябе падкінуць куды-небудзь. Але гэта даволі складана. О, яны яшчэ кагосьці вызвалілі ці паклікалі? Не, відаць, паклікалі. Ну што, куды будзеце весці? Куды яны паляцелі? Давайце цяпер паследаем за імі. Ты яны мяне вядуць. Ага, вон там яшчэ іх родзічы. Мы цяпер з вамі таксама можам лётаць. Так, мурал. Што у нас тут? Вось гэтыя механічныя істоты, якія паглынаюць істот занучак, і раней людзі старажытныя імі карысталіся. Я так разумею, тут паказана, што яны карысталіся імі, каб вырошчыць сваё збожжа. Вось, але што з імі сталася, потым мы ўбачым. Паніка,
Але Джорні была першая. Хутчэй за ўсё гэта Грыз натхнілася гэтым ад Джорні. Але хутчэй за ўсё проста абуджэнне чагосьці голасам, спевам гэта вельмі старажытны канцэпт і ну давайте, вы нас подкинете куды-небудзь, не? Не хоча падкідваць, ну ладно. Дык вось, гэта старажытны канцэпт, які ўвасобілі ў тым ліку у гэтай гульні. І ў гэтай, і ў Грыз. Таму што голас гэта сапраўды тое, што дае нам сілу, магчымасць выказацца. Гуканне вясны, так. Толькі тут фактычна гуканне ўсяго. Ты спявала Осты з Грыз? Сур'ёзна? Ачмурэць? Немаверна. Слухай, а запісы ёсць? Я бы паслухала. Гэта было бы класна. Это мусіць быць нешта немавернае. Так, ну што? Нас прывялі ў нейкі механічны цэнтр, дзе чуйце гэты гук. Тутэйшыя механізмы ўсё яшчэ працуюць. Тут яшчэ такія. Чуйце, нібыта вялізнае механічнае сэрца б'ецца. І трымае ў закладніках істот заночак. Пашукаеш, дзякуй табе вялікі. Недзе мусіць быць яшчэ гліф. Я нават не памятаю, як насамрэч гэта мусіць праходзіцца. Тут патрэбна паслядоўна з дапамогай вось гэтых істот узняцца самую вяршыню. Бачыце, гэта ўсё яшчэ функцыянуе завод па вытворчасці тых механічных істот небяспечных. Жах які. Вось тут нам паказваюць, што гэты мёртвы сусед усё яшчэ не такі ўжо мёртвы і даволі небяспечны. О, вось, істота нас чакае падкінуць вышэй. Так, на тым моманце нам мусілі тыя істоты дапамагчы падкінуць нас, але нешта пайшло не так. Відаць, тое, што ў мяне тут зараз моя блізнятка за мной ходзіць. Не знайшлі 2 гліфы. Тут яшчэ недзе 2 гліфы ёсць, хутчэй за ўсё ў гэтай лакацыі. Давайте пашукаем. Ух, тут усё такое. Небяспечнае. Такі ж мёртвы гэта беларускі стрымінг. Ну, я б сказала, лепей беларускі стрымінг зараз, улічваючы колькасць карыстальнікаў, ён даволі квітнеючы. Что, где тут могут быть глифы? Цікавы факт про гэтую гульню. Які? Падзяліся, калі ласка. Ага, далей туды не пройду. Ага.
Я дакладна не крычу, то бок гэта крычыць той, хто са мной побач. Ладно. Не, відаць, гліф я тут не знайду. А, не, вунь. Бачу гліф. Тільки ж як туди мне было б в нормі треба добратися? А, просто опусти. Я зрозуміла. Ясно. Напевно, треба узняться, як має бути. Метаігори зацікавив фактом і замовк. Ну, почекаємо, може там некі довгі факти, треба почекати, покуль він напише. Не доставали трошки завели бахнуть до кінця дні. Не зрозумів, подумавши, що так і треба. А що за баг? Не ведаєш? О, є ще один гліф. Видатно. Ну так. Ось і я спочатку подумала, що так воно і треба. І зостався один гліф, і напевно я його пропустила недзе раней. Почалося. Ну, зато я тут собрала. Эх, з'ехали. Что? Нам працягваюць распавядаць гісторыю? Ужо лепш відаць старажытнага чалавека. Працягваюць карыстацца гэтымі істотамі, будуюць свае гарады ўсё вышэй і вышэй, і яны гараць усе ярчэй і ярчэй. І палі ўжо таксама шматпавярховыя. І замест палёў усё новыя вежы і гарады. І людзі караскаліся ўсё вышэй і вышэй, дзе адзін толькі вецер лунае. Дык чакай, метаігоры, так і трэба, гэта не баг. Сутнасць гэтай гульні ў тым, каб загінуць і перанарадзіцца. Ты ніяк не можаш дайсці да сваёй мэты. Так што у гэтым сутнасць гульні. А я проспойлерила только что. Ну, зато вы теперь ведаеце, што вас чакае. О, нас чакаюць дзве істоты. Калі ты праходзіш у адзіночку, то адна. Так, гэта быў спойлер. Так што метаігоры гэта не баг. Трошки побылі у сумнай лакацыі, а зараз самае вясёлае. Уй! Полетели! Трэба ж развеяться. По-моему, выдатный способ доследовать локации. Ездить по ним. Я зразумела. Распрацоўшчыкі пакінулі, што не зможа добрацца. То бок першапачаткова не так задумалася. Цікава. Потому что, по-моему, гэтым якраз і фішка гэтай гульні, што як бы ты не намагалася, ты ўсё адно не дасягнеш сваёй мэты, але гэта не нагода спыняць падарожжа. Так, я не магу прызямліцца праз тое, што у нас двое. Так, мабыць, тут ёсць нейкія муралы?
Хутчэй за ўсё тое, што ты даходзіш да канца свайго падарожжа на сваіх дваіх. Я думаю, так. А не паміраючы і перанараджаючыся. І яшчэ. Не, по-моему, тут няма муралу, а гліф я злавіла. Як зручна, аднак, было злавіць гэты гліф, таму што раней яшчэ паспрабуй там, калі падаеш, трэба яшчэ патрапіць на гэты гліф, таму што у адзіночку ты туды не падымешся. Назад, калі міма праляцеш. Што, яны нас чакаюць? На сваіх 4. Дык можа першапачаткова ўсё ж такі на 2. А той, што на сваіх 4, гэта было ўжо дададзена пазней. Мабыць, так. Што? Якая ж музычка тут вясёлая. Нават у пустыні, у мёртвым сусвеце можна знайсці нейкія забаўкі. У сэнсе? Не, там жа толькі ў самай апошняй лакацыі трэба паўсці. Ой, я кудысьці звярнула. Куды? Не, я туды звярнула, там усё адно, наперад, але там жа ёсць розныя часткі гэтага шляху. Большасць вось гэтых істот-анучак ляцелі іншым шляхам. А дзе моя весёлая музыка? Вось у гэты момант змяняецца кіраванне, таму што ты не наперад едзеш, а ўверху, ўлева, і каб змяняць накірунак, трэба не ўлева-ўправа, а наверх ці ўніз. Клас, вельмі прыгожа. Забралі весёлую музыку, прабачце. Дарэчы, зараз гуляю праз Steam, а раней праходзіла праз Epic Games. Так, у мяне ёсць гэтая гульня і ў Epic Games, і ў Steam. І, відаць, ўсё ж такі стімаўская версія забагаваная, таму што ў версіі ад Epic Games усё было ў парадку. Ніякіх багаў не лавіла. Вау, бачыце, якія гарады проста ачмураюць. Але наш шлях вядзе ніжэй. Тут мы павінны плюхнуцца вось так з размаху проста плюх і ўсё. Але ж нам не дае. Мы цяпер лётаем як насенне дзьмухаўца. Ладно, відаць, мне ўсё ж такі 3 раз прыйдзецца стрыміць гэтую гульню. Плюх. О, мне здаецца, там мурал. Здаецца ці не? Не здаецца, сапраўды мурал. Баема, вітаначкі, я неймаверна рада цябе бачыць. У нас проста неймаверна глючная версія праходжання Джорні. Калі што, не купляю ў Steam, прынамсі пакуль што. Лепей купіў Epic Games. У Epic Games яна нармальна ідзе. Хаця я казала, што Epic Games ты яшчэ ёлупнялі, ўсё ж такі ў іх гульня нармальна ідзе. Мяне дзе, таму што я злавіла глюк. Вось, таму мяне дзе. А гэты мурал нам расказвае, што гэтыя людзі аднойчы пасварыліся, пачалі дзяліць гэтых істот-анучак, і распачалася вайна, і такім чынам у нас зараз распачынаецца
наступная частка нашага падарожжа, якая распавядае пра самую небяспечную яго частку. Эх, толькі адзін гліф з 3 сабрала. Аднаго разу хапіла? Багема, як жа так? Вось гэты раз я праходжу, па-мому, або 4-й, або 5-й, дакладна не памятаю. Так, ну што, ўсё? Заглючыла? Ды няўжо? Ось як мне і казалі. Ну што ж, відаць, надышоў час. Так, значыць, гэта... Зараз паглядзім, як там атрымоўваецца. А можам гліф заадно сабраць, каб шалік быў даўжэйшы. Рэтэлаксіўная? Што значыць рэтэлаксіўная? А на якіх камп'ютарах пойдзе? Яна, так як гэта гульня, па-моему, 2012 года, то бок я ўжо 12 гадоў, яна мусіць пайсці на даволі слабы. Зараз я гуляю, ну вось, на маім кампе няма аніякіх праблем, ну вось, з тэхнічнага пункту гледжання. Але, ну вось, усе мае праблемы гэта проста глюкі. І мой даволі такі не надта моцны комп, ён спакойна яе цягне. Гэта, па-моему, нават даволі вялікія зараз налады. Опс, мимо. Мимо взаєр 2012. Так, ну, значит, 12-го года. Ось. Па некалькі разоў перапраходзіць. Ну, яна рэлаксіўная да таго часу, пакуль ты не сустракаешся з тымі істотамі, якія хочуць цябе зжэрці. Ось да гэтага часу яна сапраўды рэлаксіўная. Так, зараз будзем шукаць, куды нам уваходзіць. Мабыць, тут. Гэта... Ага. Вось, адзін мурал ёсць, аднаго няма. Што ж, давайте яшчэ разок. Заадно, можа, да нас вернецца весёлая музычка. Перарабілі тэкст. Прабачце, удача, Бетельгейзе! Чакаю новага... Чакаю новых рэлізаў. Буду вельмі чакаць вас. Дзякуй. Дзякуй, што завіталі. Рада была ўбачыць. Істотаў баішся. Ага, ясна. Немагчыма мне ў адзіночку прайсці, відаць. Ну ладно, паспрабую, паглядзім. Магчыма, ў гэты раз атрымаецца прайсці без глюкаў. Опа, зато весёлая музычка з намі. Ну, зато будзе яшчэ адна нагода прайсці. Серый, выйдзі і зайдзі нармальна. Момент з трейлеру, так. Ну, калі я гуляла з Epic Games, у мяне не было такого. Мабыць, тут мурал, дарэчы, ёсць. Я ў мінулы раз шукала. Бачу там анучак. Яны нібыта мяне кудысьці клічуць. Падкіньце, даражэнькія. Дзякуй. Мурал, сапраўды. Вось. Нам паказваюць, што гэтыя людзі пачалі жыць у гарадах, ніякіх палёў, ніякіх раслін, адныя толькі пабудовы. Яны там тудэма-сюдэма ходзяць. Ходзіць тут тудэма-сюдэма.
глифы вызваляем. И тут же, по-моему, нема глифов. А, я что, той глиф не зловила? Не, зловила. По-моему, зловила. Ось. І, по-моему, яшчэ один глиф будзе падчас самой гонкі. Эх, ну нас двое. Ну... Раздвоение особы. Диссоциативный разлад особы. Ну что ж, калі гулялі ў грыз, там была дэпрэсія, а тут гуляем у прыгоду з дысацыятыўным разладам асобы. Подкиньте нас, дороженькие. И полетели далей. Так, музычка починается. Видишь, там был глиф. Ладно, в этот раз поедем с этого боку. Из этого. Классно, калі вас некалькі, можна ісці хтосьці з аднаго боку, хтосьці з іншага і потым сустрэцца. Класс. Ух, я подумала, што гэта пескаспад, але могла бы врэзацца ў калону. А гэта насамрэч калона. Веселую музычку забралі. І эпічную таксама. Вось на гэтым моманце мусіла быць эпічная музычка. Зато як синхронно мы тут едем. Опа, вертається музичка. Правда, чомусь не доволі тихая. Эх, все ж таки на этом узроўні музыка так много значить. Але яе чамусьці не чуваць. Дарэчы, бачылі, што дагэтуль сонца было высока, а цяпер яно ўсё спускаецца, і зараз наступае ноч. А што гэта табе нагадвае? Цікава. Гэтая пустыня. Цікава. Страшная пачынаецца. Баема, не бойся, я з табой. Калі хочаш, можаш заплюшчыць вочы. І я зноўку злавіла гэты. Да што ж такое? Што за глючнае праходжанне? Ладно, давайте пачнем лепей наступную частку. Конечно, шкада, што мы не побачым тое, як... Але... Ладно. Ладно, я тады, значит, не буду гэта записывать, напэўна, на YouTube. Ось, а пройду наступным разом. Так, я так і збіралася. Так, наступны ўзровень гэта, калі не памыляюся, тут. Напэўна, так. Так. Цёмная. Калі я на апошнім узроўні злаўлю глюк, гэта будзе проста эпічна. Так, што ж.
Ну што прыела, сапраўды распачынаецца страшнае. Ды вы сур'ёзна, вы здзекуецеся. Ай. Ну, зато я змагу дабірацца да розных месцаў, да якіх бы не дабралася бы сама. Вітаначкі, істота. Можа папалохаць багему і сабраць усе гліфы тут. Правда, я не памятаю, дзе яны ўсе знаходзяцца, бо, па-моему, на гэтым узроўні... Ну так, я ж не ўсе сабрала, і на гэтым узроўні мне не ўсе ёсць. У мульціку Сінбад Мараход, калі даходзіць да багіні хаоса, каб знайсці кнігу міраў, чакае пустыня жудасная істота ў выглядзе скарпіёна. Ага, а я, дарэчы, не глядзела мульцік пра Сінбада. Таму, на жаль, ну, не ведаю, не падкажу, ці сапраўды так. Ага. Так, бачу гліф, збіраю гліф. Мульцік вогнян. Ну, трэба будзе, значыць, наверстаць. Цікава, ці ёсць у беларускім прыкладзе? Так бы я дакладна паглядзела. Чаму яны ад мяне ўцякаюць? Хутчэй за ўсё, я проста павінна ісці за імі, вось сюды, і яны бы ад мяне ўцякалі ў іншы бок. Гумар добры. Добренька. Трэба будзе паглядзець. Так. Ага, і я бы ішла з гэтымі істотамі, і яны бы тут мне дапамаглі бы узняцца, хутчэй за ўсё. Вау, такія пробны святла. А гэта падобна да падводнага свету. Вось гэтыя анучкі, якія тырчаць да гары. Опа. А тут... мне чамусь здавалася, што тут гліф. Ну, ладно. На французскай глядзеў на французскай. Эх, я французскай не валодаю. Таму, на жаль, не мой варыянт. Клас. Глядзець на гэта зверху цікава. Опа, гліф. Калі ты становішся на гэтыя, ну, тыпу, водасці, па іх можна ўзняцца вышэй. Вельмі зручна так падымацца. А не памятаюць, ёсць тут муралы. Файна было бы агледзецца і калі што сабраць. Не, напэўна, няма. Так, мне кагосьці патрэбна жыць. Ось, істота ўжо мяне кліча. І там яшчэ працяг вось гэтыя медузы, якія вядуць да гары. Калі хтосьці праходзілі скай, памятаеце гэтых медуз у самым канцы? Значыць, не бачу. О, шкада. На касеце разоў 50. Эх, а ўжо спакусілі. Мне цяпер таксама цікава паглядзець. Тут у цемры вось гэтыя істоты так развяліся. Ажно сфарміравалі такія... Сфармавалі кластары? Не ведаю, чамусь мне хочацца назваць гэтых кластарамі. Так, тут все неймаверна прыгожае, згоднае. А я не хачу туды апусціцца. Ці будзе там нешта цікавае, накшталт мурала або гліфа? Ох, як цёмна. Жахнікі. Не, нічога няма, як так. І муралу тут унізе няма.
Мне здаецца, распрацоўшчыкі проста не разлічвалі, што хтосьці будзе апускацца так, будзе так нізка падаць. Не, відаць, тут ужо нічога няма. Ну ладно, значыць, падымаемся. Распавядзі, якія улюбёныя мульцікі ў дзяцінстве, топ-5. Нет, у дзяцінстве гэта бы, калі ўспамінаць таксама мой крынж узрост, у мяне нейкі час самым любімым мульцікам, які я бясконца пераглядвала, былі тачкі. Я не магу сказаць, што гэта крынж мульцік, это выдатны мульцік, і як бы я раю ўсім яго паглядзець, але з тым, як я канкрэтна па ім фанацела, гэта было вось шчыра ўжо нейкі крынж, таму што нельга так фанацець. Краша абажае тачкі. Так, Мінт яшчэ піша, багіня хаосу в Сінбаді так гарна анімаваная. Залипаешь? Слухай, Мінт, зацікавила. Ну все, теперь я просто обовязана поглядеть Сінбада. Вы меня все зацікавили. Як же так я пропустила это? Жанчына просто ах. Так, потым наступнае. Што наступнае? Ліла і Стыч. Ліла і Стыч я полюбіла ўжо ў больш дарэслым узросце. Так, ладно. Няхай не будзем палохацца, пакуль што распавяду пра мульцікі. Так, Ліла і Стыч я полюбіла, ну, колькі мне было. Я ўжо была падлеткай, гадоў 14-15 не было, я паглядзела просто ачмурэнны мульцік, прямо трапіў мне якраз у тыя мае цікаўнасці ў тыя гады. Я тады цікавілася і космасам, і ну, такім гавайскім нечым. Вось, таму ён мне вельмі патрапіў у цікаўнасці. Крашнутая багіня. Ракавая украинка с темными мэтами. Классное описание Метэйгор. Так, это я уже узгадала 2 мультики. Яшчэ один мультик. Ну, конечно, гэта нават не трэці, гэта, напэўна, ён стане першым. Гэта Спірыт душа прэры. У дзяцінстве я любіла яго за тое, што гэта коні, а я вельмі любіла коней. А потым полюбіла за яго ідэю. Яна просто цудоўная. Вось, так што гэта будзе першае месца. Гэта Спірыт, конечно. Так, яшчэ 2 трэба ўзгадаць. Мабыць, вы і не чулі пра гэта, але мультсерыял такі быў. Непераможная каманда супермалпачак. Вось, я ў дзяцінстве яго таксама вельмі любіла, і нават я тады у тыя, гэта былі, па-моему, так, гэта былі нулявыя, канец нулявых, па-моему. Ну, не ці самы пачатак 10-х. Я тады нейкім цудам знайшла торрент з усімі серыямі. Ось, і глядзела просто, пераглядала, таму што Jetix тады ўжо... Спачатку я глядзела на Jetix, а калі Jetix знік, вось тады знайшла торрент. Навучылася карыстацца торрентам і спампавала. Вожыка ў тумане за незвычайнасць. Ну вось, Вожыка ў тумане не магу назваць любімым з дзяцінства, таму што ў дзяцінстве я просто, ну, не зразумела, не зайшоў таму. Так, і 5-й мульцік, 5-й. Напэўна, Вінкс. Ну, вось такое даволі банальнае, але я любіла Вінкс, і ў мяне былі сяброўкі, якія іх любілі. Я была тэхнай вось у нашай кампаніі. Ну, вось неяк так, напэўна, гэта і будзе топ-5. Дзякуй за пытанне, было прыемна ўспомніць іх. Так, ну што, Багема, рыхтуйся, зараз будзем палохацца. Яно не ажыве, чамусьці думала, што яно зараз ажыве. Дзякуй табе за пытанне. Было сапраўды цікава гэта ўспомніць. Хто канкрэтна, якія мульцікі канкрэтна мне падабаюцца. Ух, што? Готовы? Зараз збяжыш? Не бойся, ты можаш заплюшчваць вочы, калі будзе страшна. О, а цяпер будзе страшна.
Ось такі істоти зараз будуть на нас полювати. Ось тепер яны жывыя, а дагэтуль мы ж бачылі іх толькі часткі, з якіх вызвалялі тых істот-анучак. Ось, калі яны на нас потрапяць, то адкусіць нам шалік. І мы не зможам лётаць. Калі гуляеш без вось гэтага глюка, то яно сапраўды страшна ў гэтым месцы. А зараз, калі шчыра, неяк нават... Ну і ладно. Вунь яна лётае. Ух. Страшна. Страшна, вельмі страшна. Вунь, яны яшчэ такія плямы святла апускаюць. І калі ты патрапіш у гэтую пляму святла, яна цябе зловіць і з'есць твой шалік. Вунь, яна зараз пакажа. Злавіла тых анучак і з'ела. Нас яна адразу не з'есць, але шалік напідкусвае. Так. Трэба ўвесь час азірацца, каб яны на нас не напалі. Цікава, дзе тут гліфы? Я бы зараз агледзелася яшчэ ў пошуку гліфаў. Тому што ў гэтай лакацыі я гліфы... Опа, стаять. Пачакаем, пакуль праляціць. Ось яна шукае, ляціць, шукае. Каму падкусіць шалік? І вон яшчэ там недзе, здаецца. Яшчэ адна жывая. Ух, жахнікі. Полетела. Откусывать камусьці шалік. Баема, не бойся, я з табой. У сэнсе, чаму яна так замёрла? Жахнікі. Яна не можа зразумець, чаму яе дваіцца ў вачах. А вось тут можна хавацца. Ой, забагаваная версія, капцы проста. Так, вось тут можна хавацца. Але, відаць, хавацца не мае сэнсу, таму што гульня забагавалася, і яна цяпер там проста вісіць. Так, гліфаў там немає. Реально забагаваная. Не, трэба ў наступны раз прайсці. Нормально. Пусти, зайсці нормально. Опа, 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 опа. Давай, я хочу сюды. Оп, ес. О, клас, там якраз істота гэтая пролетала. Ладно. Як файна агледзецца. Так. О, я дагэтуль... А вон гліф. Вон гліф бачу. Зараз толькі агледзецца патрэбна, ці не збіраюцца мяне зараз куснуць. Может быть, яшчэ і мурал знайду. Оп, ёсць гліф. О, а дарэчы, бачыце вось гэтая труба, з якой пясок цячэ. Такая ж ёсць і ў Скай. Вось там таксама ёсць труба, з якіх нешта цячэ, што таксама паказвае на то, як зараз людзі вось гэтыя старажытныя сталі ўсё забруджваць. Слухайце, класна, я зараз так даследавала лакацыю, файна. Дзякуючы гэтаму глюку. Сама па сабе я б не рашылася, шчыра вось. Звычайна я праходжу гэтую лакацыю вельмі хуценька. Так. Воно тут слётаюць. І трэба нейкім чынам хуценька. Так. Трэба міма іх праскочыць.
Але паму гэта немагчыма, яны ўсё адно на цябе нападуць. Богема, заплюшвай вочки. Жахвікі. Ух. І тут актывуецца бар'ер. Прямо як у Скай, памятаеце, калі зачыняюцца брамы. Зачыняюцца брамы і цёмныя цмокі не могуць больш дагнаць. Ох, гэта было эпічна. І я сабрала тут усе гліфы. Паглядзіце, як круто. Цудоўна. І ўсё, я зноўку заглючыла. Як шкада, таму што кат-сцэны, асабліва тут, яны проста цудоўныя і вельмі важныя для разумення. Эх, прыходзіцца аднаўляць гісторыю гэтай гульні праз муралы, а не праз кат-сцэны. Ладно ўжо, раз мы сёння такія забагаваныя, то працягнем праз цэнтральны хаб. Дарэчы, цікава, колькі я там гліфаў назбірала. Зараз пагляджу. Таму што вось у гэтай лакацыі я ўпершыню сабрала ўсе. Так, значыць, 2 не хапае ў папярэдняй лакацыі, тут усе сабраны, і ў апошняй лакацыі 1 застаўся. Добренька, тады пастараюся пазбіраць там. Ну, а цяпер працягваем падарожжа. А дзе мае анучкі? Дзе тут анучкі? Істоты анучкі зніклі. Ну, ўсё. Самае забагаванае праходжанне Скай. Ой, Скай, чорны. Шкада, вельмі шкада, таму што, каб атрымаць досвед гэтай гульні, трэба яе прайсці абавязкова з кат-сцэнамі паміж лакацыямі. О! Так, я ж магу забраць адсюль гліф. І тут... Так, вось яна, вежа. Вежа, яшчэ адна лакацыя. Эх, ну вось тут была даволі важная кат-сцэна, дзе нам паказвалі якраз, як гэтыя людзі пачалі ваяваць, і што сам гэты чалавек, які нам распавядае гісторыю, ён вельмі засмучаецца праз гэта. Дарэчы, вось мне ж ёсць гульня і ў Steam, і у Epic Games, і прагрэс з гліфамі ён з Epic Games перанёсся ў Steam. Цікавы момант. Так. Ну добра, галоўнае, што я ў самай страшнай лакацыі ўжо пазбірала ўсе гліфы, а астатнія можна і навярстаць. Так, мурал. Што, спадзяюся, мурал нам распавядзе пра гісторыю? Гэта ўжо мы! У гэтай лакацыі патрэбна актываваць муралы, каб праходзіць далей. Ось, і гэта ўжо нам паказвае, што пачалася наша гісторыя. Правда, ўсё яшчэ не зразумела, хто мы. Ну, судзячы па ўсім, мы гэта таксама істота анучка. Ну, я просто не ведаю, як яшчэ іх апісаць. Ну, анучкі ж, пагадзіцеся. Такія з тканіны. О, зноўку гэта глюк, ладно. Затое будзе магчымасць шукаць усе гліфы. Перазайсці, ну, тады прыйдзецца з самага пачатку гуляць. Ну ладно, тады ўжо няхай будзе такі глючны стрым. Дзе яшчэ такі глючны стрым знайсці? Сапраўды. Коця ў плашчыку, так, міла. Ось. Так, вось гэтыя анучкі нас падкідваюць, і мы можам
перасоўвацца паміж платформамі. Ось такім чынам. І яны нас падымаюць усё вышэй і вышэй. Хаця цяпер мы не апускаемся. Вельмі прыемныя гукі тут. У Sky гэтае месца называецца, ну, аналагічнае, дакладней. Яно называецца сховішча ведаў і ну і тут таксама патрэбна выконваць пэўнае заданне, каб падымацца ўсё вышэй і вышэй. Вось. І таксама ўжо муралы паказваюць наша падарожжа, і цяпер мы бачым наш наступны ўзровень. Памятаеце, калі мы з вось гэтымі істотамі падымаліся па механічным горадзе. О, так, гэта папярэдні мурал. Опа, медузы могуць мяне цяпер падкінуць. Дзякуй, медузы. Судзячы па тым, што гэтыя істоты, якія падобныя да мяне, таксама з чырвонай тканінай, яны мне так дапамагаюць, яны хочуць, каб я прайшла гэты шлях. Гэтую гульню можна, канешне, але трэба будзе пачынаць з таго месца. Памятаеш, вось як я вяртаюся, калі мне пачынае глючыць, вось гэты хаб у пачатку. Ну так, ён называецца хаб, калі не памыляюся. Вось, трэба будзе ўваходзіць... Ага, бачу гліф, выдатна. Трэба будзе ўваходзіць адтуль у патрэбную лакацыю. Ну, вось як я вяртаюся і адтуль працягваю. Так, медузкі са стужак, сапраўды. Слухай, выдатнае вызначэнне. Гэта не проста тканіна, гэта стужкі з тканіны. Так, яшчэ адзін гліф. Добра. Так, гэтыя медузы, яны хочуць мяне падкінуць вон туды. Опа. Шкада, дарэчы, што ў гэтай гульні немагчыма забараніць шматкарыстальніцкі рэжым, таму што вось у маім выпадку гэта бы вырашыла праблему. Я бы яго забараніла, і тады бы да мяне не стала вось гэта чапляцца. Вось, бачыце тую вялізную істоту? Гэта вось прама як у Sky, калі тая... Я называю яе маці мант, маці ўсіх мант, таму што яна такая вялікая, падобная да вялікай манты. Мы так падскокаем на ёй. Мы, я і маё альтер-эго. Так, яшчэ адзін гліф. Маці ўсіх мант апускаецца, яна хутчэй за ўсё разлічвае, што ёй патрэбна будзе мяне падкінуць ажно вунь датуль. Так, яна мяне падкінула. Наступны мурал. О, гэта ж там, дзе мы актывавалі мост. Дык што, гэтыя муралы не па парадку? Ці яны, наадварот, паказваюць будучыню, таму што вунь бачу, там мост актываваўся. Клас. Прыгоженькая. Яшчэ ланцугі такія, бачыце, фігурныя, не проста ланцугі, а прямо прыгожыя. Ланцужкі, якія трымаюць гэтыя штукі, пляцовачкі.
Где же еще муралы есть? Не муралы, а глифы. Хочется собрать тут все глифы. Класно, ось тут так створається. Як пригоже, воно виглядає навіть не як мост, а як некое оздоблення. Ачмуренно пригоже. Полетели. А тут той уровень, где мы ехали вниз, як гонка, як долина Триумфа в Sky. Что, тут мы уже самостоятельно добираемся, так? Так, зараз я хочу ще оглядеться тут. Это ж можна активувати? Цікаво. Ні, це просто вияви. Вияви тих муралів, які ми активували. А, гэта ж справді як у Sky. Ну, у сенсі, у Sky як тут. А коли ти активуєш нейкі одно з узор, так, то яно притягується і на наступному узровні. Ось, вони тут усі активовані. І... А ось там протягнеться наше подорожжя. І не ж... Цікаво, ці всі гліфи я собрала. Так, вертаюся. Не, одного глифа не хапає. Ну ладно. О, протягивается, выдатно. Ось сколько глифов. Ну, ось столько глифов мне бы на все життя хапіло. Але, на жаль, мой шалік яны не узмацняць. Гэта хутчэй веды, якія спускаюцца на нас з усіх тых ведаў, што былі тут назапашаныя. Ось нам паказваюць наше падарожжа. Як мы пачыналі, прайшлі мімо могілак, потым пабудавалі мост, пазнаёміліся з істотамі, прайшлі механічны горад, потым з'ехалі ўніз, спусціліся да самай цемры і сустрэліся з небяспечнымі механічнымі істотамі, і нас паказваюць, што нас чакае наперадзе. Каб дабрацца да гары, нам трэба сустрэцца з вялікай небяспекай. Дарэчы, калі ты праходзіш узроўні з кімсьці, то паказваецца не адзін персанаж, а двое. То бок, нягледзячы на глюк, гульня залічыла, што я праходзіла ўсе гэтыя ўзроўні самастойна. Цікава. Ну ладно. Вот што мне цікава, ці змагу я своечасова памерці з такімі умовамі, таму што так як нас двое, мы ж будзем адно аднаго саграваць. І такім чынам не змерзнем, калі патрэбна. Ну што ж, пайшлі.
А з іншага боку гэта будзе зручней, таму што якраз у тыя моманты, калі змярзаеш, то змярзаць не будзеш. Што ж, я спадзяюся, што гэта не палічыць за чыты. О, тут ужо халодна, бо мы ж падмаемся ўсё вышэй і вышэй у гэтую гару. Зараз спыняліся высока на вежу і ўжо набліжаемся да гары. І нашы шалікі ўжо падмярзаюць, але праз тое, што мяне двое, мы будзем адно аднаго адаграваць. А вось гэтае месца зручней праходзіць з кімсьці, таму што так ты пачынаеш змярзаць. Вось зараз бы я ўжо пачала змярзаць. Калі ты змярзаеш, ты рухаешся павольней і можаш у нейкі момант памерці. Цябе могуць адаграваць толькі вось гэтыя стужкі, якія тырчаць тут. Яны ўжо самі змерзлі, але рэшткаў цепла ў іх, в прынцыпе, дастаткова, каб сагрэцца. Вось гэты момант. Але ж каб змерз, не абавязкова мець кроў. Ты ж калі змярзаеш, табе становіцца горш не таму, што ў цябе кроў змярзае, а таму, што ў цябе парушаюцца біяхімічныя працэсы. Калі твая кроў змёрзла, гэта значыць, што ты ўжо даўным-даўно труп. Так што я не думаю, што тут ёсць у кроў, бо яна істота выглядае як проста мае чыстую энергію. Так, калі памятаеш, там жа паказвалі, што вось старажытныя людзі выкарыстоўвалі гэтых істот-занучак як крыніцу энергіі, як электрычнасць. Так, зараз будзе дзьмуць вятрыска і нас дзьмуваць, калі мы не будзем хавацца. Ось. Так што, так, фактычна, мы ёсць чыстая энергія. Можам адно аднаму перадаваць. Так, калі б нас не было двое, я магла бы нармальна тут стаяць. Ну так, мы нават не акумулятар, мы ёсць чыстая энергія. Вось часу паміж парывамі ветру хапае якраз толькі на тое, каб перабегчы да іншага слупа. Магчыма, я сумняваюся, што нам балюча, але нам нават не столькі дыскамфортна ад холаду, колькі тое, што мы не можам далей функцыянаваць. Хутчэй вось так нават. Проста спыняемся і як тыя змерзныя анучкі. Вось. Калі ж мы падыходзім да анучак, памятаеш, яны ж вятаюць сабе колер, то бок калі б мы іх больш адагрэлі, то, магчыма, яны бы і ажылі, але іх яшчэ плюс снег засыпаў, так што іх бы яшчэ і адкапаць прыйшлося. Так што, так, хутчэй за ўсё, мы вось фактычна я гэта галоўны герой ці гераіня, істота, карацей, за якую мы гуляем, гэта увасабленне чыстай энергіі, якой калісьці карысталіся старажытныя людзі. Без Владлен Белов. Вітанашкі. Вітаю. Бу. Так, зайшоў на самым страшным, скажем так, узроўні. Не, самы страшны ўжо быў, а гэты самы безнадзейны. Вось страшны толькі таму, што безнадзейны. А тут яшчэ могілкі. Уявіце сабе, тут старажытныя людзі калісьці хавалі сваіх. Нават не верыцца. Без. Окей.
А, баема з вяртаннем. Тут уже не страшно, тут уже безнадзейна. Я неяк шпарка іду. Мне здавалася, што недзе на гэтым моманце я ўжо мушу змерзнуць. Ці не, ці я яшчэ мушу сустрэцца з механічнымі цмокамі. О, дзякуй, дзякуй. Дзякуй, без. Гульня сапраўды шкоўная. А, так, я яшчэ не дайшла. Яшчэ рана змерзаць. Мне была весь час просто трошки занятая. И боишься. Ну, хотя сказать, бояться уже нема чаго, але все ж таки трошечки ёсць. Тут яшчэ будзе гэтая механічная істота. Кінікі все падобныя. О, дарэчы, сапраўды баема, як рука. Я трошки сачу ў твітары, як ты пра яе расказваеш. Але як вось яна канкрэтна зараз? Табе ж ужо нейкі час таму знялі гіпс ці павязку, прабач, я ўжо забыла, якім канкрэтна чынам табе лікавалі. Ось, спадзяюся, яна ўсё лепей. І табе ж яе зараз распрацоўваць патрэбна, так? Ну і галоўнае, як адчуваеш? Опа, а гэта што? Тут, напэўна, можна... Тут можна сагрэцца! Клас! Я ўжо і забыла. Так, і вось тут анучкі адагрэліся. Снушкі. Амаль адчыняла. О, як прыемна бачыць! Як прыемна гэта чуць! Спадзяюся, неўзабаве вернешся ўжо з такімі актыўнымі гульнямі. І спадзяюся, што яны табе не нашкодзяць больш. О, на назе быў. Ну, спадзяюся, ўсё нармальна акрыяла. Дагэтуль не можаш без болю. Ну, галоўнае, што яно ўсё паляпшаецца. Гэта прыемна вельмі чуць. Так, супер. Анучка да нас спусцілася, і мы яе можам адагрэць, каб яна паслужыла для нас мосцікам. Вось, яны тут тарчаць, яны змерзлыя, але калі да іх дакрануцца і перадаць ім трошкі энергіі, яны пачынаюць ажываць. О! Сабралася ў чаціку абмеркавання гэтых пацярпелых. Ой, дарэчы ж, мы што, тут не будзе механічнага цмока? Ну зараз усё. Зараз самая безнадзейная частка. Мы тут просто змерзнем. І мне вось цікава, ці як далёка я змагу зайсці вось з гэтым глюкам. Таму што звычайна я змярзаю ўжо даволі хутка. Ось, нягледзячы на тое, што там, па-мому, там можна было недзе адагрэцца. А, не, вон цмок кружыць. Может, трэба хвалявацца? А, вось многія адзначаюць, дарэчы, што калі нешта ламаеш, яно потым пачынае балець на змену надвор'я. На фізіятэрапію можна. А што за фізіятэрапія, дарэчы? Што можа дапамагчы ад пераломаў? Цікава. Эх, давайте сховаліся. Небяспечная істота. Што, пачакаем тут трошки, пакуль яна прыляціць? Здаецца, уляцела. Ці зараз вернецца? Вот я там наверсе. Ладно, напэўна. Што, ісці далей? Ісці ці не ісці?
Спецыяльны лекар. Масаж, так? Ну добра, спадзяюся, у цябе ўсё будзе добра і яно дапаможа. Лёгкага крыяння. Окей, так, трошечки адагрэемся станочкамі. О, ажывілі іх, яны нас трошечки сагрэлі. Страшно, вельмі страшно. У гэтых месцах ужо звычайна трэба перасоўвацца вельмі хутка, таму што пачынаеш змярзаць і трэба шукаць тое, дзе адагрэцца. Яна кагосьці злавіла, ні халеры сабе. Тая істота механічная злавіла кагосьці з жерла, чмурыць. Добра, што не нас. Кошмар! Цябе збіла машына? Жудасць. І аддзела ўсё пераломам, так? Больш нічога не пацярпела, спадзяюся. Так, хаваемся, хаваемся, хаваемся. Не высоўваемся. Давай, пролетай отсюда. Кошмар, згодная. Это жудасць просто. Эх, яшчэ і вецер дзьме. Пролетай. Пролетай отсюль. Опа. Ти боже, ще і ветер. Так, я напевно назад. Потому что она не подозрительно близко. Близко летая. Сейчас. Ух, жутость. Подобные моменты Синбада. Не-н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 е. Камера. Что ты меня бентежишь? Та-дам! Баема, я сподіваюся, ти не дуже не полопалася. Зато и нас подкинули ближей до выхода. И откусили шалик. Что ж, во всем есть плюсы. А так бы еще пришлось ховаться. Бачите, вон там истоты летают. Вон на фоне месяца бачно. А гэта еще их ловить? Чему яна тут летает? Чему яна над нами летает? Вон яны летят наверсе. Ах, хитрые. То бок тут яны унізе позмерзали, а там яны в парадку. Яго ўвогуле завуць Синдбад. Эх, яны там лётаюць, а нам тут унізе караскацца. Ой, яшчэ і могілкі. Я вось здзіўлялася, што улічваючы, яны там лётаюць. Дзве таксама. Улічваючы, што тут высока і холодна, але старажытныя людзі ухітраліся пабудаваць тут могілкі для сваіх памераў. О, прошли мимо стужек, трошки согрелись.
Ну, так, куда мы вышли? Мы сможем тут кого-то оживить? А, и мы их только оживляем, и они одразу знову починають замерзати. О, зато мы можем по их узняться. А, коли ви ще не согреті, тоді можемо. А, їх треба оживляти криком, і тоді вони зможуть нас підняти. Опа. Еще рух такие, нібито лед ламається. Сінбад вертається. О, а, до речі, на Консінбаду недавно видали так само белорусскую книжку про Сінбада. Вось цяпер мне стало цікаво її набыть. Почитать. Я книжки, калі шчыра, я книжки люблю больш за мультики, фильмы і ўсё астатняе. Но вот, ну, нават калі фільм ці мультик файны, все одно мне не прыемней чытаць. Так, о, все холодней, холодней. Кошмар. Бес просто спочиваю. Жутость какая. Ой. Як ти зараз? Ну, зараз нас буде змивати вітриска. Треба буде проскакувати сюди, калі ён не цьме. Так, нас змывае, трымаемся. Так, по ідеі, мне бы трэба зараз схавацца за гэтым камнем. Не вясковы, у сэнсе, што гэта вясковым так не шанцуе. Так, а цяпер схавацца за гэтым. О, так, нам же падказваюць, вось там, дзе няма снегу, не замецены снегам, там можна хавацца. Так, цяпер мне трэба схавацца не паспела. Вон там. Мне ж калісьці нармальна праходзіла Джорні. Что зараз со мной сталося? Відаць, гэта глюкнулось, я не могу зараз стаять на одном месцы, мяне перасоўвае. Так само уплывае і на вось гэта. Давай, yes. Да боже. Давай. Да ладно. А. Ясно. Ясно, что мел на увазе метые горы. Так, хутенько. Давай. И... Да ладно. Так, трэба ісці, калі вятрыска яшчэ дзьме. Як я ухітралася перайсці гэтую лакацыю з першага разу? Просто як? Так, напэўна, трэба ісці бліжэй да гэтага краю. Наступным разам палячу.
Не то, каб яно дуже дапамагло. Просто як? Давай. Ну трошечки ж не хапає. Давай, ес. Ні. Ну нарешті, боже. Як шкода, що нельга заховатися. Так, зараз треба почекати нормально. І пайсці, коли докладно не буде ветру. Каб ён не здзьмуў яшчэ раз. Так, і давайте хутчэй. Ура! Не ура. А може тут лепей буде пройсці ось таким чином. Так, ось пройсці по гэтых стужках. Голаса амаль не засталося. Ось цяпер, ну, раней памятаеце, як я магла гучна крычаць, а цяпер магу толькі вось так ціхенька, як зараз. Так, тут таксама дзьме вятрыска. А, цяпер можна і прайсці. Ну што, вось, відаць, гара набліжаецца, але ж зараз... О, яшчэ і навальніца. Шалікаў не засталося. Цікава, як далёка я і маё альтер-эго зможем зайсці. Дарэчы, дзіўна, што тут навальніца, таму што, па-моему, навальніцы не бываюць, калі так халодна. Навальніцы бываюць, калі паветра цёплае. Даволі шпарка ідзе. Звычайна, даволі хутка тут змерзала. Але хутчэй за ўсё мы будзем змерзаць ўсё хутчэй, пакуль урэшце не стане. О, пакуль урэшце не змерзнем імгненна, нягледзячы на тое, што я і маё альтер-эго аднаго схаваем. Ух, ну ўсё, тут яшчэ такі вецер, што нават не мае значэння, што ты ідзеш наперад, цябе ўсё адно зносіць. Аддаемся на волю лёсу. Але ўсё адно ідзем наперад. І вось могілкі, божухна. Старажытныя людзі ўхітраліся пабудаваць могілкі і тут. І яны нават яшчэ не засыпаныя канчаткова, гледзячы на тое, што тут вось увесь час ідзе снег. Звычайна ў гэты момант я ўжо і змерзала. Але ж гульня, пэўна, разлічана на тое, што ты будзеш праходзіць лісце, і вы будете адно аднаго саграваць. А, так, вось, навальніца скончылася, зараз тут стане вельмі ціха і змерзнем канчаткова. Вось. Ну, прыкладна, вось зараз ужо я, звычайна, і змерзала. Ну, раз ужо праспойлерыла, што будзе далей. То можна і... Дарэчы, вось тое, як мы зараз побач ідзем, нагадвае функцыю са Sky, тое, што можна брацца за ручкі. Вось мы ўсё больш і больш знясіленыя. А там бачна месяц. І вон та механічная істота, бачыце, лётае. І халера сабе.
А, відаць, вось мы ўжо так марудна ідзем, што хутчэй за ўсё, як толькі спынімся, так і змерзнем. Не, яшчэ не падаем. Яшчэ трошачкі трымаемся. Але ўжо ўсе пакрытыя шэранню. Всё, змерзлі. Ну што, няўжо гэта канец падарожжа? Не зусім. Всё толькі пачынаецца. О, вось як. Ну што ж, тады ты без своечасова патрапіў на гульню. Спадзяюся, гэты досвед, што мы зараз таксама перажываем смерць, ён цябе не дужа засмучае. Дарэчы, бачыце, тут 6 вось гэтых старажытных людзей па ліку ўзроўняў. І мне здаецца, што мы раней бачыліся не з адным і тым жа, а з рознымі, як у Скай старэйшыны кожнай лакацыі. І цяпер яны да нас прыйшлі, благословілі і... Шух! І мы паляцелі! Узносімся на наше перанараджэнне. Люблю гэты момент. Ён такі моцны. Вау! Вось мы паляцелі. І нас зноўку двое. Да што ж гэта такое? А выглядае цяпер нібыта... А, не, вось раздзеліліся. Нібыта одна істота з двума шалікамі. Так, я хочу узняцца вышэй. Ой, подкіньце ж мяне. Клас. Ох, я так люблю гэты вось момант у гульні. Ён такі шчаслівы, такі радасны. І ведаеце, ён больш такі радасны, чым аналагічны ў Скай. У Скай ён момант перанараджэння такі узвышаны, а тут ён гэта менавіта шчырая радасць. Метэйгоры, дзякуй, што завітаў, удачы табе. Эх, самы файны момант прапускаеш ва ўсёй гульні. Ой, тут вадаспады, тут... Божахна, я зараз усвядоміла, гэта сапраўдная вада, гэта не пясок. Тут яшчэ застаецца жыццё, і яно, як і мы, яно зараз перанараджаецца. Вада, божахна, я толькі зараз усвядоміла, наколькі я сумавала па вадзе тут. Яна нас яшчэ зносіць, так што лепей давайте паляцім па стужках. І вадаспады! Прайшлі скорасці вадаспад. Як цудоўна. Дарэчы, а ён жа тут вадаспад. Ай, адкуль ён ідзе? Там наверсе рачулка? Нішто сабе. Вау. Дарэчы, наконт вады, не забывайце своечасова піць вадзічку, шаноўныя гледачы і глядачкі. А то будзе у вас у арганізме пустыня, як ва ўсёй папярэдняй гульні. Як прыгожа. Ой, бачыце, яшчэ вясёлка. І месяц, і сонца, і вясёлка, і гэта так. Цікава. Ой, вось гэта маці мант. Маці ўсіх мант.
Як ачмурэнна, сапраўдная вада. Я просто ачмурэць, як люблю ваду. І таму мне ў пустыні заўсёды цяжка. Ну, калі пустыня ў гульні. У жыцці я б не думаю, што выжыла ў пустыні. Нас ачмурэць. Гэтая гара, з якой, згодна з тым, як нам расказалі, што адсюль пачалося ўсё жыццё ў гэтым свеце, тут жа вось зноў вада, і, відаць, нанова пачынаецца жыццё, і, магчыма, мы якраз з нашым перанараджэннем і станем той іскрай, якая запаліць яго нанова і ажывіць гэты памерлы сусвет. Так, а куды далей? Куды далей? Я што згубілася? А, вон туды. Всё, мы стали чистым светлом и можем лететь далей. Вау. Это пригоже. Пустыня осталась на удивление далеко. Без. А хіба ж для хлопца 70 килограмм это мало? Ну, в сэнсе, хіба гэта много, я хотела сказать. Для хлопца гэта, по-моему, такая невялікая вага. Ага. Так, мінус, тут вельмі прыгожа. А, до речі, памятаеце, які вялікі у нас быў шалік дагэтуль? А вось мы дабраліся, і шалік... А, шалік увогуле знік. Ну, таму што ён нам больш не патрэбны. Нас чакае перанараджэнне ў гэта... Не ў нетрах гары, а вось на яе вяршыні, дзе з яе вяршыні раздвоенай. Власна кажучы, ўсё і пачалося. Рост 176, ну так нормально ж. Здаецца ж нормально. Вось у гэты момант класна, калі вы удвух і ну ці ўдваіх і ідзяце не сінхронна, як зараз я іду, а трошки па-рознаму, і гэта сапраўды цікава атрымліваецца. І вось мяне зносіць праз тое, што вось гэтае маё альтер-эга стаіць злева ад мяне, яно мяне трошки зносіць. Ну да ладно. Зараз перанародзімся, я зноўку буду самотная. Ось, гара ўсё звужаецца, вось гэтая раздвоеная яе частка. Наперадзе святло. І мы, калі увойдзем у гэтае святло, увойдзем, альтер-эга, я сказала, ты мяне будзеш носіць. Ну, худы без. Ну, лепей же ўсё ж таки важыць нармальна, чым быць занадта худым. Быць занадта худым нават і для жыцця небяспечна. Так. Чым... Ага, яно мяне зносіць. Да і ладно, я што, не магу прайсці далей? Не, здаецца ж іду. Павольна, але іду. Ну ладно. Як гэта перанараджэнне? Ну, відаць так. Эх. Самае глючнае праходжанне Джорні, што я калісьці мела. Не, я ж іду. Вось, іду марудна. Лакацыя прасоўваецца, але... Эх. Все, ніякага перанараджэння, сказала Джорні. Ясно. Вось, яно мяне пачало адсоўваць назад. Эх, самае прыгожае. Пропусцілі. Ну, ладно. Ну, ладно, тады вернемся на пачатак. Эх. Не. Сумна.
конечно, што атрымалася такое дурацкае праходжанне, але дзякуй, што завіталі. А зараз пагляджу, што якія ў мяне там справы з гліфамі. Ну, зато у нас атрымалася самае глючнае праходжанне ў гісторыі. Так, застануліся 4 гліфы. Я вось у гэтай перадапошняй лакацыі усе сабрала. Гэта вельмі файна. Засталося толькі ў нармальных лакацыях пазбіраць. Ну што ж, раз у нас некага перанараджэння, тады, напэўна, на сёння скончым. Дзякуй вялікі, што завіталі. Спадзяюся, нягледзячы на ўсе тэхнічныя няспраўнасці, вы атрымалі асалоду. Ну што ж, тады будзе нагода іншы раз прайсці Джорні. І пакуль што... Так... Пакуль што да наступных сустрэч. Дзякуй, Бес, дзякуй. Табе таксама дабраначы і ўсяго найлепшага. Дзякуй, што завіталі. Так, бачу Шаграэля. Давайте зладзім рэйд да Шаграэля. Так, Шаграэль. Выдатна. Ну што, гатовыя? Так, ці запусціўся рэйд? Ага, рэйд запусціўся. Выдатна. Тады на сёння ўсё. Дзякуй. Далучайцеся да рэйда. Завітайце да Шаграэля. Спадзяюся, у ягоная гульня будзе не настолькі глючная, як моя. О, гэта істота, дарэчы, садзіцца, калі нейкі час нікуды ёй не ісці. А калі яшчэ і камеру не варушыць, то потым пачнецца застаўка Джорні і будзе паказваць пейзажы з гульні. Вось, давайте вось пачакаем, пакуль мабыць пачнецца застаўка, гэта мусіць быць прыгожанька. Вось, ну, пакуль рэйд пачнецца. Вось, ну, а на сёння тады ўсё. Эх, все ж таки Джорні выдатная гульня, і я лічу, што я трэба прайсці самастойна і прайсці нармальна, без глюкаў. Эх. І шкада, што нельга адключыць тут шматкарыстальніцкі рэжым, таму што, ну, вось у маім выпадку канкрэтна, без пры адключэнні шматкарыстальніцкага рэжыму, то у мяне бы не было і гэтых глюкаў. Так, ну што, праз 5 секунд адбудзецца рэйд. Так што, дзякуй усім!